напэўна, гэта самыя працяглыя абласныя дажынкі, правда, не сельскагаспадарчая, а літаратурная, пачаліся 1 верасня і па вялікім рахунку завяршыліся толькі зараз, 24 кастрычніка. Літаратурнае жыццё рэгіёна сёлета аказалася вельмі насычаным. Неабходна было і ўдзел у міжнародных праектах прыняць і ўшанаваць лепшых з уручэннем заслужаных узнагарод. Заслужаныя ўзнагароды гэта у тым ліку і дастаткова рэдкі ў Беларусі нагрудныя знакі Міжнароднага саюза пісьменнікаў і майстроў мастацтваў, ганаровы настаўнік творчай моладзі. Аб неабходнасці падтрымкі маладых творцаў на Гомельшчыне зараз не толькі кажуць, але і робяць у гэтым накірунку канкрэтныя крокі. У тым ліку і з выкарыстаннем міжнародных сувязяў. Бадай, самы знакаміты праект зараз «Берагі сяброўства», які Гомельскае аддзяленне Саюза пісьменнікаў Беларусі рэалізуе разам з краснадарскімі і растоўскімі калегамі. Узаемаабмен творамі. Калі малады літаратар з Ростова, ці з Москвы, ці з Санкт-Петербурга присылае свае творы беларускаму маладому аўтару, і яны перакладаюць адзін аднаго. Наш беларус перакладае на беларускую мову, расіянін перакладае з беларускай мовы на рускую мову. За гэтым усім назіраюць, дапамагаюць, падказваюць вопытныя літаратары. Быць літаратарам зараз непроста, апрача таленту для выдання зборнікаў неабходны яшчэ і немаленькія сродкі. Праўда, найбольш цікавыя творы на Гомельшчыне выдаюцца за бюджэтныя сродкі ў рамках літаратурнай прэміі імя Кірыла Тураўскага. Пераможцы гэтага года вызначаны некалькі дзён таму, але пакуль іх прозвішчы не называюцца. Затое вядома прозвішча пісьменніка, які сёлета стаў лаўрэатам нацыянальнай літаратурнай прэміі, член Саюза пісьменнікаў Беларусі Васіль Ткачоў за зборнік п'ес «Характары», выдадзены дзякуючы гранту прэзідэнта краіны. Творы Васіля Ткачова не ставіцца ў тэатрах Беларусі, Расіі, Украіны, Таджыкістана, што сведчыць як аб прафесіяналізме аўтара, так і аб актуальнасці напісанага. Асаблівы гонар я, як драматург, адчуваю, калі мае п'есы ставяць народны тэатры. Вот у нашай краіне, да прыкладу, Віцебшчына, часта звяртаецца Брэшчына, Гродзеншчына. Чаму? Адкажу. Таму што народныя тэатры рэпертуар выбіраюць для сябе вельмі патрабавальныя. Адну-дзве п'есы ў год ставяць, і каб не памыліцца, яны бяруць п'есу ўжо такая, каб стрэліла, як кажуць. І калі трапляе мая п'еса ў рэпертуар народных тэатраў, гэта для мяне вялікая ўзнагарода. Алексей Сінцюроў, Ігар Марышчэнка, тэлерадыёкампанія «Гомель».